дарагія сябры, шаноўнае спадарства, шаноўні панства. Вітаем у сядзібе Ваньковічаў у Мінску. Вітаем на канцэрце, прысвечаным юбілею вялікага польскага кампазітара, класіка сусветнай музыкі, геніяльнага Фредэрыка Шопена. Вітаем і арганізатараў канцэрта Інстытут польскі ў Мінску, дзякуючы кому стала магчыма гэтая трансляцыя. Склад выканаўцаў сёння вельмі незвычайны. Ансамбль «Вытокі» прадстаўляе салістаў-вакалістаў, выдатнага піяніста, а таксама выдатных цымбалістак. Так, не здзіўляйцеся, цымбалы – той інструмент, які асацыіруецца звычайна з народнай музыкай, у Беларусі набыў акадэмічнае гучанне. І зразумела, што улюбёны беларускі народны інструмент, канешне, інструмент і польскі народны, і шырока-еўрапейскі. Больш таго, ва ўсёй Еўропе і Азіі гэты інструмент вядомы з даўніх часоў. Яго вытокі ўвогуле ў глыбокай старажытнасці. І ўсё ж такі з цягам часу, у 19-м, пачатку 20-го стагоддзя ён атабарыўся вельмі моцна на Беларусі і знайшоў сваё асаблівае гучанне. І быў упадабаны у асяроддзі вясковым, у асяроддзі гарадскім. Гарадскім значыць местачковым, не вялікага сучаснага сіці, але у мястэчку, на рынку, на ганку, у карчме часцяком гучалі цымбалы. І вось у 20-м стагоддзі цымбалы, дзякуючы нашым многім рупліўцам класічнай музыкі, набываюць акадэмічнае гучанне, акадэмічнае навучанне і новыя опусы для цымбалаў. Таму мы знайшлі, што адлюстраваць беларускі погляд на Шопена сёння будзе вельмі цікава і вельмі своеасабліва менавіта праз цымбалы. Зычэнне ад Фредэрыка Шопена усім нам у выкананні нашых цымбалаў. Алена Дегтярова і Тацяна Краснабаева. Фредэрик Шопен, мелодыя, выконвае Ілля Сельчкоў. Спор, где двигали страшных крыжов бжеме, видели сдала обещаnou земле. Видели
nie wejdą przestrzeni do gudów życia, nigdy nie zasiędą. I nawet może zapomnieni, zapomnieni będą. Слічны хлопец, чаго хацець? Белая скура, чорны вус. Чаго хацець? Чаго хцець? Пытаецца дзяўчына. Святлана Старадзетка і Александр Музыкантаў выконваюць Фрыдэрыка Шопена. Wzniosę smukły i podyłanie lada urody. Śliczny szwagiel ciego chcieć, czarny łączyk miał być. Śliczny szwagiel ciego chcieć, czarny łączyk miał być. Niech się skuszy godziny, to mnie tęskno ożywy. Śliczny szwagiel ciego chcieć, czarny łączyk miał być. Śliczny szwagiel ciego chcieć, czarny łączyk miał być. Kiedy wróg nie potrzyma, radość całą mieliła. Śliczny szwagiel ciego chcieć, czarny łączyk miał być. Śliczny szwagiel ciego chcieć, czarny łączyk miał być. On powiedział mi przecie, że mu wszystkim na świecie. Śliczny szwagiel ciego chcieć, czarny łączyk miał być. Śliczny szwagiel ciego chcieć, czarny łączyk miał być. Фрыдэрык Шопен, ваяк, выконвае Ілля Сельчукоў. Rżyj mój gniady, ziemię grzebie, puśćcie czas już czas. Ciebie, ojcze, matko, ciebie, siostry, żegnam was. Ciebie, ojcze, matko, ciebie, siostry, żegnam was. Żegnam, żegnam was. Z wiatrem niech trzą wrogi, krwawy storczem bój. Raźni zdrowi wrócim z drogi, z wiatrem koniu mój. Raźni zdrowi wrócim z drogi, z wiatrem koniu mój. Z wiatrem koniu mój. Tak dobrze na zawody, jeśli polec mam. Sam tu koniu do zagrody, wolny wróć to sam. Sam tu koniu do zagrody, wolny wróć to sam. Wolny wróć to sam. Słyszę jeszcze siostr wołanie, zwróć się koniu, stój. Nie chcesz, lecz nie stanie
цымбалаў дапаможа нам спалучыць з аднаго боку менавіта ўспрыманне вясковага краявіду, успрыманне сельскага пейзажу. І тыя опусы, якія мы з вами будзем слухаць, гэта опусы, напісаныя на вершы Вітвіцкага і часта абазначаны як сялянскія вершы, вершы сялянскай тэматыкі. І вось у творчасці Шопена гэты зборнік вакальна-інструментальны з многіх песень і мае гэткі характар вясковы, сельскі, пастаральны. І цікава, што вось праз класічнае гучанне за раялем і незвычайнае, сапраўды падкрэслена вясковае гучанне ў гукавым адлюстраванні цымбал, вось такое параўнанне местачковае і вясковае, але на акадэмічнай сцэне і будзе для вашай увагі сёння. Фрыдэрік Шопен, «Пярсцёнак». Выконваюць дуэт цымбалістак Тацяна Краснабаева і Алена Дегтярова. У гэтым дуэце мы пачуем і танец, і высакародны балет, лёгкі і на пуантах. І ў той жа час простыя, нібы вясковыя танцавальныя рытмы. Мазурка сі мінор выконвае Александр Музыкантаў.
зычэнне, жаданне, życzenie. Jak птушка я б спявала по тваім акенкам. Такі кароткі змест гэтай любоўнай, невялічкай, але вельмі чароўнай і мілай песенькі Фрыдэрыка Шопена. Яна падобна на селянскую, на простую музыку, стылізавана зрэшты пад музыку селянскую, простую. У той жа час гэта як бы абаяльны, просты вальс. І вальс, які танчыць юнак са сваёй каханай і інтымна выказваюцца па чарзе паміж сабою. Вось такія рэфрэны і куплеты ў гэтым зычэнні. Gdybym ja była słoneczkiem nie świeciłabym jak tylko dla ciebie, ani na wody, ani na lasy, ale po wszystkie czasy pod twym okienkiem i tylko dla ciebie, gdybym słoneczko mogło zmienić siebie. Gdybym ja była ptaszkiem z tego gaju, nie śpiewałabym w żadnym obcym kraju, ani na wody, ani na lasy, ale po wszystkie czasy pod twym okienkiem i tylko dla ciebie. Czemuż nie mogę, ptaszko, zmienić siebie? Фрыдэрык Шопен. Моя пяшчотка. Выконвае Ілля Сельчукоў. Moja pieszczotka, gdy wesołe chwili pocznie szczebiotać, kwilić, gruchać, tak mile grucha, szczebioczej chwili, że nie chcą słówka żadnego postradać. Nie śmiem przerywać, nie śmiem odpowiadać. I tylko chciałbym słuchać i tylko chciałbym słuchać. Lecz nowy żywość, gdy oczki zapali i pocznie mocniej jagody rozować, perowe ząbki błysną wśród karali. Ach, w ten czas, śmielej w oczęta poglądam, usta pomykam i słuchać nie żądam. Tylko całować, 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 całować. Літоўская песенька. У гэтым выпадку, канешне, чытай беларуская. Матывы, якія ён пачуў ад Напалеона Орды, матывы, якія ён сустракаў потым у творчасці іншых нашых аўтараў, з якімі кантактаваў у Парыжы, якія даляталі так ці іначай праз літаратуру з нашых земляў, яны далі вось нейкія асацыяцыі, дзякуючы якім Шопен і стварыў вось гэты свой опус. Выконвае Святлана Старадзетка і Александр Музыкантаў.
Прэч з маіх вачэй на вершы Адама Міцкевіча выконвае Ілля Сільчкоў. Precz z moich oczu posłucham od razu. Precz z mego serca i serce posłucha. Precz z mej pamięci nie tego rozkazu. Moja i twoja pamięć nie posłucha. Moja i twoja pamięć nie posłucha. Jak cień tem dłuższy, gdy padnie z daleka, tem szerzej koło żałobnie roztoczy. Tak moja postać im dalej ucieka, tem grubszym kirem twą pamięć pomroczy. Tem grubszym kirem twą pamięć pomroczy. Na każdym miejscu i o każdej dobie, gdziem z tobą płakał, gdziem się z tobą bawił, wszędzie i zawsze będę ja przy tobie, bom wszędzie szostkę mej duszy rozstawił, bom wszędzie szostkę mej duszy zostawił. Дарагія сябры, у наш складанейшы час творчасць Фредэрыка Шапена і яго лёс, яго біяграфія, як і біяграфія і лёсы іншых нашых рамантыкаў, нашых, я маю на ўвазе, і польскіх, і беларускіх, з былой Рэчы Паспалітай. Ён вельмі красамоўны, вельмі сімвалічны, вельмі паказальны, як прыклад любові да айчыны, прыклад таго, што немагчыма забыць, прыклад таго, што гэта айчына кліча як самае важнае ў жыцці. Так, ёсць каханне, так, ёсць высакароднае служэнне Богу, найперш і апрыорі, але вось гэтыя поклічы радзімы, которые, мабыць, далёк ужо для эмігрантаў, для выгнанцаў па вядомых прычынах. Гэты покліч невыносна, несцерпна моцны. І уся творчасць Шопена, дакладней, многае з творчасці Шопена, бо вы пачуеце ў гэтым канцэрце многія лірычныя старонкі, вельмі як бы адасобленыя ад тых грамадска-палітычных працэсаў, ад тых паўстанцкіх дзеяў, ад тых перажыванняў менавіта драматызма, трагізма эпохі. І ўсё ж значная частка творчасці Шопена гэта прысвячэнне радзіме. Асабліва, канешне, мы памятаем яго выказванні, ягоныя маніфесты па сутнасці у 30-е гады, калі ён даведаўся пра паўстанне, хацеў прыехаць на радзіму і ўзяць удзел, і яго
жахлівы боль, калі ён даведаўся пра паразу паўстання. І з гэтымі ж самымі пачуццямі многія нашы землякі былой Рэчы Паспалітай перажывалі страту гэтай краіны, перажывалі страту супольнай рэспублікі і страту сваіх асобных краёў, асобных краін, страту малой радзімы, без якой яны заставаліся. І наша выкананне ў гэтым шляхецкім доме, у гэтай шляхецкай сядзібе Ваньковічаў, якая чула і гукі многіх наших землякоў, гукі за фартэпіяна, гукі голасу, гукі, можа быць, і народных інструментаў, которых таксама запрашалі для выканаўцаў у гэты дворык, шляхецкі дворык. І таксама, канешне, гукі Шапена, улюбёнага Шапена усімі нашымі інтэлектуаламі. Шапен быў папулярны паўсюль, у сваім часе і далей, і заўсёды, і так будзе, напэўна, да канца свету. Яны гучалі, яны разліваліся па амфіладах гэтых залаў, гэтых калідораў, гэтай сядзібы. І гэтая атмасфера няхай будзе нам дапамогай і вам дапамогай ва ўспрыняцці гэтых канцэрт і гэтай цудоўнай, геніяльнай музыкі. Фрыдрых Шопен. Ноктюрн до мінор. Выконвае Александр Музыкантаў.
Вясна. Вясна у нас асацыюецца з нечым светлым, з мажорам, з актыўнасцю. У Шопена гэтая вясна была мінорная. Па якіх прычынах можам учытвацца ў радкі біяграфіі альбо ў радкі партытуры. Вось гэтай невялікай песні, которая ёсць сапраўдным шэдэўрам і выказваннем кампазітара. Паслухаем гэту вясну ў выкананні дуэта цымбалістак. Гэта незвычайнае гучанне, быццам стары музыка, які грае на катрынцы, альбо быццам шляхецкі старадаўні гадзіннік у старым шляхецкім дворыку, які адбівае кропля па кроплі час і ў той жа самы час апавядае сваю сумную шляхецкую гісторыю 19 стагоддзя. Творчасць Шопена для ўсяго свету гэта вялікі набытак, вялікі скарб. Для Польшчы нацыянальны скарб. Для нас, беларусаў, вялікае замілаванне. Для нас, музыкаў усяго свету, замілаванне ўдвая. Таму што такой рафініраванай геніяльнасці і музыкальнасці практычна цяжка знайсці аналагаў. Ён быў у коле вялікіх рамантыкаў. Увогуле, яго пара Шопена, эпоха Шопена, гэта нейкі неверагодны усплеск, уздым, зоркапад ці зоркалёт геніяў эпохі рамантызма. Столькі было геніяльных кампазітараў. Цікава, што яны сябравалі разам. Яны перадавалі адзін аднаму ідэі, яны абменьваліся думкамі, абменьваліся сваёй творчасцю, падтрымлівалі адзін аднаго.
захаваліся цікавыя ўспаміны і пра ўзаемадзейнасць, пра сяброўства Шапена, Ліста, Мендельсона і нашых рамантыкаў родам з Мінску, родам з Беларусі. І вось, напрыклад, творчасць Наполеона Орды, который быў якраз адным з сяброў Фрыдэрыка Шапена ў Парыжы, была настолькі прывітана і Лістам, і Шапенам, што публікавалася дзякуючы ім. Орда атрымліваў ад Шапена урокі. У сваю чаргу цікавосткай былі парыжскія салоны. Парыжскія, таму што патрапілі яны разам пасля паўстання 30-го года, 30-31 гадоў у Парыж і знайшлі там разам сваё сяброўства, знайшлі там разам сутворчасць. І менавіта там, у Парыжы, у салонах і французскай, і эмігранцкай, арыстакраты і проста таленавітых людзей, яны музіцыравалі. Часта ставілі такія цікавыя пытанні, цікавыя эксперыменты над публікай, для публікі, цікавосткі. Шапен іграў музыку Орды, Орда музыку Шапена і давалі публіцы загадкі. Каго ж зараз іграем? І цікава, што стылізацыі Шапена пад музыку сялянскую, пад музыку жанравую былі настолькі умелыя, што сапраўды яны часам адпавядалі той музыцы, якую пісаў Орда, а Орда, у сваю чаргу, навучыўшыся тых тонкасцяў у геніяльнага майстра, таксама не даваў сябе ў крыўду. Вось і такія эксперыменты з публікай, для публікі былі вялікай для іх забавай. Іх сяброўства працягвалася, і Шапен неаднаразова ўспамінае Орду ў сваіх лістах. Вальс Наполеона Орды, рэ мажор, у выкананні Александра Музыкантава.
Безумоўна, лёс эмігранта, ён вельмі смутны, і большасць з іх, калі не ўсе, знаходзілі спатолю, знаходзілі аптымізм, надзею толькі ва ўспамінах пра радзіму, ва ўспамінах пра мінулае, ва ўспамінах пра юнацтва. Напалеон Орда, успамін аб юнацтве, выконваюць Святлана Старадзетка і Александр Музыкантаў. У выкананні дуэта цымбалістак мы пачуем шапенаўскую гулянку ці вакханалію. Дарагія сябры, у наш складанейшы час творчасць Фредэрыка Шапена і яго лёс, ён вельмі красамоўны, вельмі сімвалічны, вельмі паказальны, як прыклад любові да айчыны, прыклад таго, што немагчыма забыць, прыклад таго, што гэта айчына кліча як самае важнае ў жыцці. Асабліва, канешне, мы памятаем яго выказванні, ягоныя маніфесты, па сутнасці, у 30-е гады, калі ён даведаўся пра паўстанне, хацеў прыехаць на радзіму і ўзяць удзел, і яго жахлівы боль, калі ён даведаўся пра паразу паўстання. І выгукнуў свой рэвалюцыйны эцюд як свой матыў, свой пратэст, сваё вызнанне.